Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Традыцыйная культура выгадна прадстаўляе нацыянальную, надае ёй самабытнасць, тыя дадатковыя фарбы, якіх часта не хапае нашаму прафесійнаму мастацтву. Гэта цытата, так лічыць мой сённяшні суразмоўца, старшыня Беларускага фонду культуры Тадеуш Стружэцкі. Тадеуш Иванович, добрый день, вітаю вас. Добрый день, Навум Миколаевич. Я загадзя удзячны вам за гэты цікавы праект. Тадеуш Стружэцкі, дзяржаўны грамадскі дзеяч, старшыня Беларускага фонду культуры. Нарадзіўся ў вёсцы Падлявонавічы Пастаўскага раёна Віцебскай вобласці. Скончыў Мінскі дзяржаўны педагагічны інстытут імя Горкага, аспірантуру Маскоўскага дзяржаўнага інстытута культуры. Працаваў выкладчыкам, потым больш за 30 гадоў у Міністэрстве культуры, у тым ліку намеснікам міністра, таксама ў Міністэрстве замежных спраў. Тадеуш Стружэцкі прымаў удзел у распрацоўцы многіх законапраектаў і дзяржпраграм у сферы культуры. Ініцыятар і арганізатар шматлікіх рэспубліканскіх і міжнародных фестываляў. Аўтар вялікай колькасці публікацый па праблемах культуры, некалькіх вучэбна-метадычных дапаможнікаў, складальнік кнігі «Беларускія народныя музычныя інструменты», пераможца рэспубліканскага конкурсу «Чалавек года культуры» в намінацыі «Народная творчасць». Ну вось кніга, якая выйшла з вашай ініцыятывы у выдавецтве «Беларуская энцыклапедыя», называецца «Беларускія народныя музычныя інструменты». І ўвогуле вы чалавек, які ўсё жыццё прапагандуе традыцыйную культуру. Яна, па вашых словах, выгадна прадстаўляе культуру нацыянальную. Вось як вы лічыце, якія спосабы, якія, скажам, накірункі дзеля таго, каб прапагандаваць традыцыйную культуру ў наш век складаны? Безумоўна, што традыцыйнае мастацтва, яно найлепш характарызуе нас як нацыю, найлепш характарызуе гэты перыяд развіцця, а сапраўды мы сёння маем багацейшую традыцыйную культуру. Праўда, трэба вельмі многа зрабіць, каб захаваць, таму што мы ўжо і страчваем. Я ўспамінаю 80-е гады, калі па крупінках аднаўлялі традыцыйную культуру. Такі прыклад. На Беларусі бытавала звыш 40 відаў народных рамёстваў. На пачатак 80-х гадоў толькі некалькі відаў, якія выкарыстоўваліся. І вось за дзесяцігоддзя, практычна за дзесяцігоддзя, усе гэтыя віды былі адноўлены. А што тычыцца традыцыі, іх актуальнасці, я думаю, што гэта могуць сцвярджаць людзі, якія не ведаюць сваёй гісторыі, так скептычна адносяцца да тых здабыткаў, якія напрацаваны папярэднімі пакаленнямі. Традыцыі былі, ёсць і будуць. Вось калі вяртацца да гэтай кнігі «Беларускія народныя музычныя інструменты», я прысутнічаў па вашаму запрашэнню на прэзентацыі гэтай кнігі, і паўнюткая зала сустракала увасабленне гэтых беларускіх народных музычных інструментаў з захапленнем. Безумоўна, калі ўжо так гаварыць настальгічна, вельмі многія людзі старэйшага ўзроста, яны памятаюць гэтыя народныя інструменты. Іх жыццё звязана, таму што вясковыя вечарыны, мясцовыя вяселлі, менавіта на іх выкарыстоўваліся гэтыя народныя інструменты, скрыпкі, бубны, гармонікі, але сёння ёсць цікавасць і моладзі. І ствараюцца адмысловыя, новыя творчыя калектывы, безумоўна, якія аднаўляюць гэтыя інструменты. На базе народных інструментаў. Больш таго, яны самі іх аднаўляюць, рэстаўрыруюць. Дарэчы, вось у кнізе вялікі раздзел прысвечаны народным музычным майстрам. Іх былі дзесяткі. Практычна у нас вырабляліся не толькі цымбалы, гармонікі, але і дасканалыя скрыпкі, на якіх ігралі і вядомыя музыканты. На жаль, вось гэтыя традыцыі, яны не заўсёды перадаюцца. На жаль, мы сёння ўжо не маем цікавых майстроў, якія выраблялі б скрыпкі. У нас ужо праблемы з майстрамі, якія робяць цымбалы наогул.
Я ўзгадываю тое, напрыклад, як я ўпершыню прыехаў у вёску Слабодка Браслаўскага раёна і пазнаёміўся з такім выдатным майстрам, як Пётр Карэнік. Я пазнаёміўся з Пятром Залеўскім, які рабіў, так сказаць, з дрэва такія вось вырабы. І калі ўваходзіла, станавілася, можа быць, запатрабаваным гэта народнае мастацтва. І я памятаю, як мы з вами пазнаёміліся, калі вы былі адным з першых арганізатараў у паставах вот гэтага фестываля «Грай гармонік і цымбалы». Колькі яму ўжо гадоў гэтаму фестывалю? У наступным годзе будзе 30 гадоў. Это адзін са старэйшых фестываляў народнага мастацтва ў нашай краіне. Ну і вот як сёння, вот вы можете, так сказаць, вот параўноўваць першыя крокі гэтага фестывалю, цікавасць да яго. І вот як сённяшняя моладзь, як сённяшнія, скажем, людзі, пастаўшчыны, не толькі пастаўшчыны, сустракаюць вот гэты фестываль менавіта народнага мастацтва. Можа, я трошкі суб'ектыўны, таму што сам адтуль і сам гэты фестываль ствараў. Лічу адным з самых прыгожых, самых яркіх фестываляў, таму што гэта практычна адзіны фестываль народнага мастацтва ў нашай краіне такога ўзроўню, міжнародны фестываль. Ён адкрыў практычна усе калектывы, якія сёння існуюць. Усе лепшыя творчыя музычныя калектывы прайшлі праз гэты фестываль. Не так складана нешта новае стварыць, колькі складана гэта новае падтрымліваць. Першы фестываль – это, звычайна, нейкія новыя ідэі, новыя аўдыторыі, павышаная цікавасць мясцовых жыхароў. Чым даўжэй праводзіцца фестываль, тым гэта цікавасць прытупляецца. Кожны раз яе трэба нечым узнаўляць. І, безумоўна, гэта непроста, таму што і творчыя калектывы не растуць, як грыбы, кожны год, і ідэі не так проста новыя знаходзіць. У гэтым годзе у час фестывалю быў адкрыты памятны знак Уладзіміру Дубоўку, які нарадзіўся на пастаўшчыне ў вёсцы Агароднікі. І гэта таксама, па-першае, канцэптуальна упісвалася ў структуру фестываля. Гэта спадчына, гэта і год малой радзімы, таму што мы нарэшце аддзячылі гэтаму знакамітаму выхадцу пастаўшчыны. Калі так падыходзіць да фестываля, да свята або да нейкай іншага праекта, тады яны будуць заўсёды актуальнымі, тады яны будуць карыстацца цікавасцю. Ну і вось мне хацелася б сказаць, пасля таго, вот, як вы распавялі вот пра той жа пастаўскі фестываль, пра тую традыцыйную культуру, якую трэба захаваць, гэта, напэўна, адна з функцый і Беларускага фонда культуры, які вы ўзначальваеце. Чым займаецца Беларускі фонд культуры? Па сваіх мэтах і задачах больш блізкае народнае мастацтва, традыцыйная культура. І, безумоўна, што у нас ёсць шэраг праектаў. Ну, напрыклад, шматгадовы праект, рэспубліканскі фестываль фальклорнага мастацтва «Берагіня», да якога мы маем адносіны з самага пачатку і прымаем удзел у падрыхтоўцы правядзення. Гэта вельмі важны, вельмі цікавы праект, адзін з найбольш, можа, ёмкіх у нашай краіне па традыцыйнай культуры. У лістападзе плануем у Мінску арганізаваць прэзентацыю фестываля на шырокую сталічную аўдыторыю. Безумоўна, мы і на старонках краязнаўчай газеты адлюстроўваем тыя народныя святы, найбольш цікавыя, новыя народныя святы, якія праводзяцца у нашай краіне. Безумоўна, мы не застаемся ў баку, калі адзначаюцца творчыя юбілеі калектываў. І мы лічым, што вельмі важна аддзячыць людзям за іх цікавую творчую шматгадовую працу. Мы на сённяшні дзень маем вельмі багатую фальклорную спадчыну. І мы гэтым цікавыя для Еўропы, для іншых краін свету. Тадеуш Иванович, ну вот вы были дипломатом
вы працавалі за мяжой, і, будучы намеснікам міністра культуры, вы таксама мелі справу з многімі беларускімі дыяспарамі за мяжой. Вось ваша цытата. Беларуская дыяспара ёсць не толькі ў краінах-суседзях, але і ў Аўстраліі, Канадзе, многіх далёкіх краінах. Вельмі важна, каб яны захавалі сваю беларускасць, мову, свае гістарычныя традыцыі і шырока прадстаўлялі Беларусь у замежжы. Вось як гэта накірунак работы? Безумоўна, работа з дыяспорай, з беларускай дыяспоры – гэта вельмі важны накірунак дзяржаўнай палітыкі, але гэта вельмі важны накірунак і для грамадскіх арганізацый. І сёння для Фонда культуры работа з беларусамі замежжа з'яўляецца таксама актуальным накірункам. Больш таго, мы стараемся шукаць нейкія новыя праекты. Ну, напрыклад, у гэтым годзе нарадзіўся такі праект «Беларускі фонд культуры» беларускім школам замежжа. Мы сабралі ўжо даволі вялікую колькасць беларускамоўных кніг, фарміруем бібліятэчкі, якія перададзім беларускім школам. Безумоўна, гэта вельмі важна. І за гэта заўсёды і настаўнікі, і вучні гэтых школ, ліцэяў, яны ўдзячны, таму што беларускамоўнай літаратуры не хапае, яе немнога, яе не будзе замнога. Але тут могуць быць і самыя розныя праекты. Ну, напрыклад, першы фестываль беларусаў свету, это, ну, можа, не сіпла, але гэта мая ідэя, якую я даўно выношваў. І першы фестываль мастацтва беларусаў свету атрымаўся вельмі яркі, прыгожы. Акрамя канцэртаў былі цікавыя выставы, творчыя сустрэчы, літаратурныя сустрэчы. Пазней наступныя фестывалі яны пачалі паўтараць, так скажам, эту схему, а трэба кожны раз знаходзіць нешта новае. А наогул, беларусы ў замежжы гэта, ну, цэлы сусвет для нас. Калі туды выязджаеш, сустракаешся з гэтымі людзьмі, па-першае, адразу з'яўляецца шчырая удзячнасць за тое, што людзі за мяжой захоўваюць сваю мову, свае традыцыі, захоўваюць касцюмы, збіраюцца на святы. Нават прыкладам становіцца для нашых людзей. Безумоўна. Праграма яшчэ вось для ўсіх удзельнікаў яе падрыхтавала такое апытанне. Што для вас значыць патрыятызм? Ну, гэта вельмі ёмкае паняцце, а калі коротка, гэта любоў да сваёй радзімы, любоў да сваіх каранёў, любоў да сваіх традыцый, любоў да сваіх народных песень, любоў да сваіх бацькоў, любоў да сваёй вёсачкі. На творчым вечары Лучанка я гаварыў пры віншаванні, што сёння многа можна пісаць аб патрыятызме, а можна проста праспяваць або прачытаць радок песні «Мой родны кут, як ты мне мілы». І ў гэтым будзе, скажам, уся сутнасць патрыятызма закладзена. Дзякуй. Якія кнігі варта прачытаць кожнаму беларусу? Безумоўна, што сёння многа кніг, але вось, напрыклад, я лічу, што кожны беларус павінен быў бы прачытаць такую эпічную паэму Якуба Коласа «Новая земля». Вось мы недавно распачалі такі міжнародны праект, прысвечаны 220-годдзю Адама Міцкевіча. Дарэчы, это наш. Конечно, нарадзіўся на Беларусі. Да, нарадзіўся на Беларусі, хоць пісаў на польскай мове. І продкі ягоныя, в прынцыпе, беларусы. Да. Але таксама вось эта эпічная паэма сялянскага жыцця «Пан Тадэуш», яе таксама трэба прачытаць. А ваш любімы беларускі пісьменнік? Мне бліжэйш за ўсё і Коласа Купала. Я і таго, і другого, і часта вяртаюся, перачытваю, хаця я з задавальненнем зараз вяртаюся да Караткевіча. Ну, вось такім чынам вы адказалі яшчэ і на пытанне, што зараз чытаеце, так? Ну, на жаль, это праблема сённяшняга часу. Скажу шчыра, што чытаю немнога, хацелася б больш. Што для вас родная мова? Родная мова – гэта першая аснова многага. Перш за ўсё, моя айчына, моя радзіма. Ва універсітэце культуры, Беларускім дзяржаўным універсітэце культуры і мастацтваў, у студэнтаў першага курса я чытаю лекцыі на беларускай мове. Я пачынаю сваё выступленне перад студэнтамі менавіта аб беларускай мове. Сцвярджаю, даказваю, што без нацыянальнай мовы не можа існаваць нацыянальная культура,
А сучасны адукаваны беларус не можа не ведаць роднай мовы. Гэта мой прынцып, гэта маё крэда, я яго не мяняю. Дзякуй, Тадеуш Іванович, я жадаю вам поспехаў, я жадаю вам плёну у вашай працы, у працы ў Беларускім фондзе культуры, ў універсітэце культуры. Я скажу нашим тэлегледачам, нагадаю, што маім госцем сёння быў старшыня Беларускага фонда культуры Тадеуш Іванович Стружэцкі. Усяго найлепшага, да пабачэння, сустрэнемся праз тыдзень.